Ну што? Пакуль нічога не чуваць. О, добрага ранку, сябры. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Салют. Мы сёння вырашылі падключыцца да радыёхвалі і звязацца з такімі ж, як мы, радыёаматарамі. Толькі пакуль нікога не чуваць. А можа, усе яшчэ спяць? Можа, дарэчы, і так. Тады трэба іх разбудзіць. Правільна, для гэтага і патрэбны наш дабраранак. А давайте зараз, як закрычым, пад'ём! Разбудзім, але яшчэ і напалохаем. Як мяне. Не, крычаць не будзем. Тады давайте смяяцца. Ну чаго вы? Я стараюся, а вы нічога не робіце. Таму што, Кася, смех без прычыны, сама ведаеш прымета чаго. Ой-ой-ой, разумны знайшоўся. Ну, не сварыцеся. Будзіць, Кася, трэба паступова, без рэзкіх рухаў і крыкаў. Вот так усіх і заікамі зрабіць можна. Тады самі прапануйце як. А давайте раскажем что-нибудь. Усе і прачнуцца паціху. Цікавая гісторыя. Сон як рукой знімі. І пра што раскажам? Ну, напрыклад, пра тое, як з'явілася радыё. Ого! Сапраўды, а як яно з'явілася? Можна сказаць, што гісторыя стварэння радыё пачалася тады, калі людзі заўважылі, што паўсюль ёсць хвалі. А вось і няпраўда. Не паўсюль, а толькі на вадзе. Памыляешся, Касечка. Проста хвалі розныя бываюць. Хвалі на вадзе мы бачым і без прыбораў, але гук таксама хваля. Няўжо? Праўда. Ён перадаецца ў паветры, і мы яго вачыма заўважыць не можам. Затое цудоўна заўважаем вушамі. Правільна. А ёсць яшчэ хвалі святла, якія так хутка рухаюцца, што мы не паспяваем іх убачыць. Хвалі цяпла, якія можна адчуць. Калі я змерзну, заўсёды ля батарэі саджуся. І ад яе сапраўды такія прыемныя цёплыя хвалі ідуць. Вось бачыш, трэба толькі ўмець заўважаць. Але большасць хваль без спецыяльных прыбораў ніяк не ўбачыць і не адчуць. Напрыклад, электрамагнітныя хвалі. Яны ёсць амаль ва ўсіх прадметах, але пра іх доўга ніхто не ведаў. І толькі калі людзі іх адкрылі, навучыліся перадаваць гукі на вялікія адлегласці. Вось тады і з'явілася радыё. Я зразумела! Вось чаму кажуць, на нашай радыёхвалі пачынаецца перадача, таму што гук перадаецца па хвалях. Так, Кася, малайчына. Сапраўды цікавы расказ, Лесік. Дзякуй табе. Калі ласка. Давайте праверым яшчэ раз. Можа, хтосьці падключыўся. Пакуль нікога. Трэба яшчэ пачакаць. А давайте мультик глядзець. Давайте. Ён каго заўгодна разбудзіць. Ну вось, мультик паглядзелі, а дзе Лесік? Куды пайшоў? Не ведаю, нічога не сказаў. Прывітанне, сябры! Настя, нехта выйшаў на сувязь. Эх, а Лесіка няма. Нічога, справімся. Зараз пастроім хвалю. Я выклікаю радыёаматараў. Мы тут. Прывітанне. Хто-небудзь мяне чуе? Добра вас чуем. А вы хто? Адзін ваш сябар. Праўда? Але мы пакуль нікога ў радыёэфіры не ведаем. А мяне вы дакладна ведаеце. Падумайце добра. Голас сапраўды вельмі знаёмы. Ага, і мне так падалося. Хто ж гэта такі? Сябры, а вы здагадаліся? Здагадаліся? Яны мяне даўным-даўно пазналі. А вы дагэтуль не? Лесік! Дык гэта быў ты? Ну так. А мы падумалі, што з намі нейкі радыёаматар сапраўды на сувязь выйшаў. Ну, па-першае, чым я вам не радыёаматар? Самы сапраўдны, так.
А по-другое, я хотел проверить, ці працуе наш прыёмнік. А, гэта ты правильно придумал. Раптом мы даремно чакаем. А ён цудоўна працуе. Вы самі чулі. Так, чаму ж тады ніхто болей з намі на сувязь не выходзіць? Я зразумеў. Што? Просто трэба выйсці на больш шырокі дыяпазон. Ой, а гэта што значыць? Што мне трэба яшчэ крыху настроіць наша радыё. Ага. А нам што рабіць? Не перашкаджаць мне, пакуль мульцік з сябрамі паглядзіце. Ой, важны які. Ну, добра, сябры, глядзім мульцік. Ой, добры мульцік. Толькі гэта яшчэ не канец гісторыі. Так, другую частку мы паглядзім крыху пазней. Не пераключайцеся, сябры. Лесік, а у цябе як справы? Табе да радыёхвалі падключыцца ўдалося? Удалося. Вось, паслухайце. Ух ты! Адкуль гэта? З Італіі. Тамтэйшыя радыёаматары нам музычнае прывітанне даслалі. Ой, здорава! Прывітанне, Італія! Вельмі прыемна гучыць. Настя, а зараз падкруці ручку крыху ўправа. Яшчэ. Вось так? Вось так. Павінны іншыя нашы сябры далучыцца. О, а вось і яны. Гукавая паштоўка з Японіі. Салют, Японія! Прывітанне з Беларусі! А цяпер, Настя, круці настройку ў левы бок. І каго мы там пачуем? Даведаецеся, смелей, круці яшчэ. Натрэ абароты адразу. Вось. Ой, а дзе так прыгожа спяваюць? Ха-ха, у Грузіі, сярод гор Каўказа. Класна! Нібы самі там пабывалі. Ну, якая неверагодная рэч радыё! Сядзіш у сваім пакойчыку і адчуваеш, што адбываецца на другім канцы зямлі. Так, а ўсё з-за таго, што калісьці даследчыкі адкрылі электрамагнітныя хвалі. З іх пачалася не толькі эпоха радыё, але і тэлефона, тэлебачання, інтэрнэта і многіх сучасных тэхналогій. Дзякуй гэтым даследчыкам вялікі. І тым, хто працягвае рабіць новыя адкрыцці. Слухайце, а можа калісьці ў будучым не толькі гук выяву будзем перадаваць, але і самі зможам перанесціся кудысьці далёка-далёка у імгненне вока. Напрыклад, на іншую планету. Ага, ці нават у іншую галактыку. Прывітанне, іншапланецяне! Усё магчыма. Пісьменнікі-фантасты, дарэчы, даўно такі спосаб апісваюць у сваіх творах. Нават назву яму прыдумалі – тэлепартацыя. Эх, шкада, што пакуль я насамрэч не існуе. На ўсё, Касечка, свой час. А зараз мы падключымся да другой часткі мультфільма, які мы пачалі глядзець. І я з вамі з задавальненнем пагляджу. А што ў першай было? Я ж яе прапусціў. Ну, мы табе раскажам. Ну, добра. Ну вось і ўсё, сябры. Наш сённяшні незвычайны добраранак падышоў да завяршэння. Мы даведаліся, што паўсюль носяцца розныя хвалі. А з дапамогай некаторых можна нават выйсці ў радыёэфір. А давайце туды нашу добраранкаўскую песеньку запусцім. Няхай ва ўсім свеце яе пачуюць. Цудоўная ідэя. Толькі спачатку з гледачамі развітаемся. Да пабачэння, сябры. Бывайце, дзяўчынкі і хлопчыкі. Сустрэнемся з самага ранку у нашым добраранку. Настя, запускай песеньку.